Прывітанне. Мяне зовут Сергей Калеев. Я 2 гады не ем трупы. А сёння выбраўся ў лес. Цудоўнае сонечнае надвор'е. Найлепшая праца над целам гэта праца на свежым паветры. Апошнія дні займаўся ў сілоўні, таму рукі яшчэ баляць, але паспрабую крыху попадцягвацца. Дядя, А? помогай нам. Chodźcie, chodźcie, idziemy. Nie, Chodźcie. nie idziemy. Chodźcie, pójdziemy tam dalej. Дядя, No chodź. дядя. Дядя, proszę. Chodź, chodź. Chodźcie, no mówię. Mareczku, Дядя, chodź dalej idziemy. proszę. Nie będę ci mówił. Nie, nie. Boję się. Дядя! Chodź. Gdzie? Gdzie? A, okej. Na chwilę będę. Доброго здоров'я.